Сёння ў Менску пачнецца саміт Еўразійскага эканамічнага саюзу. Паводле прэсавай службы Лукашэнкі ўдзел у ім маюць прыняць больш як 2500 чалавек з 33 краінаў. Беларускую сталіцу наведаюць прадстаўнікі Кубы, Манголіі, Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў і Узбекістану. З лідараў чакаюць візіту кіраўнікоў Казахстану і Кыргызстану. А вось прэзідэнт Ірану Масуд Пазашкіян адмовіўся ад паездкі ў Менск у сувязі з абвастрэннем сітуацыі на Блізкім Усходзе. Аднак ён абяцае даслаць відэапаведамленне удзельнікам саміту. Гэтаксама і прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян далучыцца праз відэасувязь. Для ўдзелу ў мерапрыемствах Еўразійскага эканамічнага саюзу ў Менск прыбудзе і Владзімір Пуцін. Са словаў памочніка расійскага прэзідэнта Юрыя Ушакова, асобных двухбаковых сустрэчаў на саміце не запланавана. Але Ушакоў не выключае магчымасці кароткіх нефармальных перамоваў з некаторымі лідарамі, у прыватнасці з прэзідэнтам Узбекістану Мірзіёевым і Лукашэнкам. Напярэдадні паміж Пуціным і кіраўніком Беларусі адбылася тэлефонная размова. Пасля яе прэс-служба Лукашэнкі заявіла, што акурат падчас наведвання Менску палітыкі плануюць больш падрабязна абмеркаваць актуальныя пытанні. Рада Еўропы заключыла пагадненне з Украінай дзеля стварэння спецыяльнага трыбуналу ў справе злачынстваў Расіі ва ўкраіне. Дакумент падпісалі генеральны сакратар еўрапейскай міжурадавай структуры Ален Берсе і украінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі. Спецтрыбунал мае судзіць найвышэйшае палітычнае і вайсковае кіраўніцтва, якое нясе адказнасць за развязанне поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Аднак распачаць працэс над Пуціным і ягоным атачэннем будзе магчыма толькі тады, калі яны пакінуць свае пасады. Да таго моманту спецтрыбунал зможа весці расследаванні, збіраць доказы і рыхтаваць абвінавачанні. Орган можа судзіць і іншых найвышэйшых чыноўнікаў Расіі, а таксама Беларусі, у тым ліку завочна. Гэта сапраўды важны крок. Сёння мы запускаем працэс стварэння трыбуналу для расійскага злачынства агрэсіі супраць Украіны. Кожны ваенны злачынца мусіць ведаць, што справядлівасць будзе. Гэта тычыцца і Расіі. Цяпер мы сур'ёзна актывізуем прававую вайну. Нас чакае доўгі шлях. У палітычным плане мы ўжо дасягнулі вялікага прагрэсу. І я ўдзячны камітэту міністраў, Радзе Еўропы і ўсім, хто праявіў лідарства. Сейм Літвы ухваліў магчымасць уводзіць нацыянальныя эканамічныя санкцыі супраць Расіі і Беларусі. Абмежаванні будуць скіраваныя супраць фізічных і юрыдычных асобаў, якія падтрымліваюць вайну ва ўкраіне і рэпрэсіі супраць грамадзянскай супольнасці. Літоўскі ўрад зможа самастойна прымаць пастановы наконт замарожвання актываў, складаць спісы падсанкцыйных асобаў ды кампаніяў і нават уводзіць сектаральныя абмежаванні для пільнавання бяспекі краіны. Захады могуць закрануць імпарт і экспарт тэхналогіяў ды праграмнага забеспячэння ў выпадку, калі тыя выкарыстоўваюцца ў ваенных мэтах. Выключэнні прадугледжаныя для гуманітарных, медычных і іншых жыццёва важных патрэбаў. Міністр унутраных справаў Ірану Ісмаіл Багаі ў каментары тэлеканалу Аль-Джазіра прызнаў сур'ёзныя пашкоджанні ядравых аб'ектаў у выніку атак Ізраілю і ЗША. Раней ізраільская камісія ў атамнай энергетыцы заяўляла, што удары па іранскіх аб'ектах на доўгія гады адкінулі краіну ад распрацоўвання ядравай зброі. Аднак неўзабаве выданне «Нью-Йорк Таймс» агучыла, што амерыканская выведка прыйшла да высновы, нібыта нанесеная не такая вялікая шкода, і Іран зможа аднавіць распрацоўванне зброі ўжо праз некалькі месяцаў. Распаўсюд гэтай інфармацыі выклікаў абурэнне ў Дональда Трампа. У Ірану вялікая перавага і ў іх выдатная нафта. Яны шмат могуць зрабіць. Я не бачу, каб яны зноў заняліся ядравую справаю. Думаю, што ў іх гэта ўжо было. Яны займаліся гэтым 20 гадоў. І я не бачу, каб яно здзяйснялася. А калі і здарыцца, то мы заўжды будзем побач. Хай гэта буду не я, а хтосьці іншы, але мы будзем побач. Нам давядзецца штосьці рабіць. Сёння вечарам у Варшаве пройдзе акцыя салідарнасці з палітвязнямі. Удзел у ёй возьмуць Сяргей і Святлана Ціхановскія. Напярэдадні ж у суполках беларусаў сталі з'яўляцца абвесткі пра пошук фатографаў для здымкаў гэтага спаткання. Невядомыя пісалі пад нікамі Марыя Габдуліна і Тацяна Лебедзева, ды называліся працаўнікамі расійскага выдання «Порт». За супрацу прапаноўвалі 500 злотых і 100 еўраў. У рэдакцыі «Порту» адмовілі, што яны шукаюць фатографаў ці аператараў. Як піша выданне «Медыазона», у некаторых выпадках на просьбу суразмоўцаў удакладніць, для каго патрэбныя фотаздымкі з мітынгу, Тацяна Лебедзева адказвала гуманітарнай установе «База». Наша Ніва звярнула ўвагу, што паведамленні пісалі таксама і з акаунту зняволенай цяпер рэдактаркі Вікіпедыі Вольгі Сітнік.
Міністэрства ўнутраных справаў занепакоенае ростам колькасці дарожна-транспартавых здарэнняў з удзелам непаўналетніх пасажыраў. Ведомства ініцыюе адпаведныя змены ў заканадаўства, каб узмацніць адказнасць за парушэнне правілаў транспартавання дзяцей. Са словаў першага намесніка міністра ўнутраных справаў Юрыя Назаранкі, галоўная праблема ў тым, што кіроўцы часта ігнаруюць элементарныя правілы бяспекі, не прышпіляюць дзяцей ды не выкарыстоўваюць адмысловых аўтафатэлаў. У МУЗ прапануюць выключыць такія правапарушэнні з пераліку тых, у якіх можа абмежавацца папярэджваннем. Паводле Назаранкі, летась зарэгістраваныя 204 аварыі, у якіх загінулі 14 дзяцей. Для параўнання, ў 2019 годзе ў 144 ДТЗ загінулі 7 непаўналетніх. У Менску пачаліся працы ў падаўжэнні 3-й зеленалузскай лініі метро ад плошчы Бангалор да станцыі Юбілейная плошча. У межах новага этапу плануюць пабудаваць 3 станцыі – парк дружбы народаў, Камароўская і Пярэспа. Тунелепраходчы комплекс Алеся, які ўжо распачаў працу, пройдзе пад зямлёй участак даўжынёй 6 кіламетраў. Для паскарэння будовы вядзецца купля другога такога комплексу, а працу на аб'ектах плануюць рабіць паводле трохзменнага графіку. На месцах будучага метро праводзяцца цяпер будаўніча-мантажныя працы для пераносу інжынерных сетак і камунікацыяў. Рост коштаў у Беларусі разгоніцца да больш чым 8%, а курс долара вырасце да 3 рублёў 80 копеек. Такія чаканні выказалі аналітыкі Еўразійскага банку развіцця ў макраэканамічным прагнозе для 7 краінаў удзельніц арганізацыі. Апублікаваны дакумент прааналізавалі нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі Белсату. Аналітык Цэнтру краінавага аналізу дырэкцыі аналітычнай працы ЕАБР Антон Даўгавечны канстатаваў, што сёлета ў эканоміцы Беларусі захоўваюцца павышаныя тэмпы развіцця. Рост фармуецца за кошт унутранага попыту. А вось прамысловасць, якая раней выцягвала эканоміку, цяпер ператвараецца ў гіру на нагах. І ўся справа ў Расіі, растлумачыў эксперт. Мы бачым скарачэнне продажу беларускай прадукцыі на ключавыя рынкі. Гэта шмат у чым абумоўленае запаволеннем попыту ў Расіі і ўзмацненнем канкурэнцыі як з боку расійскіх вытворцаў, так і дастаўнікаў з іншых дружалюбных краінаў. Пра цяжкасці з рэалізацыяй прадукцыі сведчыць як скарачэнне экспарту тавараў, у першую чаргу інвестыцыйных, так і павелічэнне складскіх запасаў. Паводле аналітыка ЕАБР, беларуская эканоміка сёлета працягне расці. А вось прычыну гэтага вы даведаецеся з артыкулу на belsat.eu. Жыхары вёскі Махнавічы, што на Салігоршчыне, запісалі зварот да Лукашэнкі. Людзі просяць не дапусціць закрыцця адзінай на некалькі населеных пунктаў сельскай крамы. Та альтернатива, которую нам предлагают в виде автолавки, это не вариант, потому что горький опыт, к сожалению, у нас уже был. Что это такое, мы знаем. Мы не знаем, какая истинная причина. Мы уже запутались в той информации, которую до нас доводят, кто кому чего продал, кто у кого арендует, за сколько арендует. И нам только со всех углов говорят, мы должны понять. Мы то и дело 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закрыли, закопали школу. Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад. И когда закрыли сельский клуб и ликвидировали его с лица земли. Но мы думали, что закрытие и ликвидация сельского клуба это будет последним объектом из той печальной статистики, которая была. Далей жанчына дадае, што ў вёсцы жывуць 150 чалавек, і ўсе гэтыя людзі самаарганізоўваюцца ў правядзенні суботнікаў, уладкоўваюць населены пункт, праводзяць дзяржаўныя масавыя падзеі, пра якія вядома ледзьве не ва ўсім раёне. Паведамленне пра ліквідацыю крамы стала для іх апошняй кропляй. Прадстаўніца вёскі канстатавала, што яны звярталіся да мясцовых уладаў, каб не скакаць праз галаву, але просьба, маўляў, паступіла занадта позна і скасаваць пастанову гэткім чынам ужо не атрымаецца. Гэта былі ўсе навіны на гэтую гадзіну. Каб у любы час заставацца ў курсе падзею, падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі Белсату. Таксама заклікаю да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютьюбе. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.